Біасферны рэзерват створаны на падставе закона об ахове навакольнага асяроддзя. Яго мэта садзейнічаць устойліваму развіццю тэрыторыі на аснове аптымальнага спалучэння аховы рэсурсаў ландшафтнай і біялагічнай разнастайнасці і гісторыка-культурнай спадчыны з іх устойлівым выкарыстаннем. Плошча рэзервата складае больш за 200 000 гектараў. У яго ўвайшлі не толькі тэрыторыя нацыянальнага парка, але і навакольныя землі. Па ўсёй структуры новае ўтварэнне складаецца з 3 функцыянальных зон, кожная са сваім статусам і рэжымам аховы. Асноўная зона плошчай каля 57 000 гектараў, абсалютна запаведная, дзе развіццё прыроды адбываецца ў натуральным без умяшання чалавека стане. Буферная выдзелена для прадухілення або змякчэння ўздзеяння на асноўную зону, стварэння ўмоў для развіцця турыстычнай і рэкрэацыйнай дзейнасці. І пераходная зона, яе плошча каля 100 000 гектараў, прызначана для вядзення аптымізаванай гаспадарчай дзейнасці нароўні з захаваннем прыродных рэсурсаў. Да беларускай часткі Белавежскай пушчы непасрэдна прымыкае польскі біасферны рэзерват Белавежа. Прадстаўніцтва міжнароднага каардынацыйнага савета праграмы ЮНЕСКО «Чалавек і біасфера» у Беларусі разглядае перспектывы стварэння трансгранічнага біасфернага рэзервата Белавежская пушча, Беларусь, Польшча.